Андрэй Хадановіч з'яўляецца лаўрэатам міжнародных і беларускіх прэміяў, у тым ліку польскай прэміі імя Ежы Гедройца. Сёння ён прадставіць двухмоўную кнігу «Фантомныя радасці» у арыгінале па-беларуску і ў польскім перакладзе бліскучага перакладніка Адама Паморскага. Кніга выдадзеная ў выдавецтве «Пограничье». Таксама хачу адзначыць, што кнігу гэтую можна набыць тут, у шапіку, праваруч ад мяне, ці, я думаю, што можна знайсці і ў сеціве таксама, якім чынам можна яе здабыць. Таксама пасля нашай сустрэчы, пасля прэзентацыі Андрэя Хадановіча плануецца аўтограф-сесія. Вы зможаце падысці і падпісаць кнігу у аўтара. Чаму «Фантомныя радасці»? З чаго складаецца гэтая кніга? Гэта кніга з выбраных твораў Андрэя з яго папярэдніх сямі кнігаў і новых твораў, новых вершаў, напісаныя ў прамежак з лета 2020 па зіму 2021 года. То бок творы, прысвечаныя нашым пратэстам, нашай рэвалюцыі, яны таксама ўвайшлі ў гэтую кнігу і перакладзеныя на польскую мову. Хочацца адразу запытацца ў Андрэя, у чым сэнс гэтай назвы, такой блізкай і такой неабыякавай для сучасных беларусаў, «Фантомныя радасці», і што знойдуць, уласна кажучы, у кнігі самі чытачы. Бадай, найлепшым адказам на маё пытанне гэта будзе чытанне вершаў у тлумачэнні самога аўтара, таму пакідаю вас з Андрэем Хадановічам і заклікаю таксама слухаць нашу трансляцыю онлайн на хвалях Радыё Рацыя. Дзякуй, калі ласка, слова Андрэю. Дзякуй вялікі, дарагая Валерына, за цёплыя такія словы, за запытання. Далей, відаць, я буду цягнуць, разгортваць маналог, чытаць вершы і перыядычна браць гітару і спяваць таксама вершы і пераклады, бо кніжка «Фантомныя радасці» да гэтага абавязвае, бо ёсць тут некалькі тэкстаў, пакладзеных на музыку, тэкстаў, якія ператварыліся у песні. А ёсць тут вершы, якія, наадварот, адштурхоўваюцца ад нашых песень. Нашыя пратэсты, наша салідарнасць мае відавочна творчы, крэатыўны, вершаваны і песенны характар, таму, можа быць, я нават так на правах эпіграфа пачну з верша і возьму гітару адразу. Тэкст, якога не было б, каб вялікая колькасць найлепшых у Беларусі людзей не спявала «Купалінку», спявала пранізліва, спявала, ператвараючы, ну, зусім, здавалася б, дзе палітыка, дзе грамадзянская, а дзе купальская абрядавая купалінка, але разам з тым вучымся жыць з болем, што прарос і паспеў, полем яго колем сэрца абвечны спеў, дні як дзесяцігоддзі, а хвіліны як дні. Боль, супыніся, годзе, пашчу сваю заткні. Радасць у чорным спісе з'ехала за мяжу. Прэч, сыходзь, адчапіся, хопіць, каму кажу. Простых правіл бяспекі больш не будзе, стары. Дзе вы, новыя лекі і новыя дактары? Вучымся жыць з болем, сціснуўшы між зубоў, полем яго колем сэрца аб дзіды шыпоў. Боль не літаратура, просто у голас крычу, і зелянее скура, і чарнее уваччу. З клеткі сябе самога, як не рвіся, дарма. Мроецца перамога, каб адступіў, і няма, толькі радасць, якая закіпае ў крыві. Господзе, адпускае, ён сыходзіць. Жыві. Зараз шмат у каго будзе дзівоснае ўражанне, бо мелодыя будзе знаёмая, а словы іншыя. Я заспяваю яшчэ пазней «Муры», безумоўна, і шмат хто, я спадзяюся, мне падпяе, але пачну я ад песні, якая спарадзіла «Муры», якая нарадзілася на 10 год раней, у 68 годзе у Каталоніі, напісаў яе Луіс Льяк. Песня называется «L'Estaca», слуп. Але гэты слуп адной літарай адрозніваецца ад слова «l'Estat», дзяржава, рэжым. Кожны каталонец ведаў, які слуп, які рэжым, рэжым Франка трэба зваліць. Дзед мне казаў на парозе, покуль чакалі святла, аля слупа пры дарозе сумна жывёла раўла. Той слуп, як нашая доля, так прывязаны і мы. Завалім яго, каб ніколі болей не ведаць турмы. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістай мацней, ганебны слуп. Ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Вёсны мінаюць і зімы, рукі падерліся ў кроў, а слуп у сэрцы радзімы магутнейшы ад муроў. І я ведаю, ён прагнілы, ты ўбіты глыбока ў душу, і я, губляючы сілы, у песні падмогі прашу. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістай мацней, ганебны слуп. Ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Дзед не спяе ўжо нічога, знеслі злыя вятры у выраі майго старога, і я ўсё болей стары. Ды каб маладыя пачулі, стаю на парозе і пяю апошнюю песню дзядулі, як першую песню сваю. Давай наляжем дружна ўсе, ён не ўстаіць, яго ўжо трасе, ён хутка рухне, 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 бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістай мацней, ганебны слуп. Ён вораг волі ды святлу, ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Ён хутка рухне, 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 і добро дасць рады злу. Дзякуй. Кніжка, як слушна наша вядоўца адзначыла, складаецца з выбранага і новага. І я пачну з новых тэкстаў, якія пісаліся з жніўня 20, а потым халоднай зімою снежні, студзені, у лютым 21 году. І пачну з тэкста, які называется «На беразе волі». Звычайна паэт піша на патрэбу. душы, адгукаецца выключна на ўнутраны нейкі голас. У мяне была знешняя вонкавая замова, акрамя ўсяго іншага. Наша выбітная кампазітарка захацела стварыць песню для хору, які пачаў спяваць проста ў жніўні на ганку, на прыступках нашай філармоніі. Таму у мяне было некалькі гадзін на тэкст, у кампазітаркі некалькі гадзін на музыку, а наступнага дня была прэм'ера на беразе Волі. Лета, на беразе Волі, да ранку немного. Стужачка сонца, а потым яшчэ і яшчэ. Воля не ловіцца ў рукі разліку земнога. Хваля не ловіцца ў рэкі, бо сонцам цячэ. Хваля мацнее, і свет на вачах маладзее. Юны прачнуўся, і слёз не хавае стары. Сонца устае, і прыходзіць у горад надзея. Дзень надыходзіць, і страх пакідае двары. Двор упадае ў завулак, завулак у вуліцу, вуліца скверам, праспектам і плошчам нясе вестку, што самае чэрствае сэрца расчуліцца і ў немагчымую праўду павераць усе. Сонца прыходзіць да ўсіх, не пакрыўдзіць ніводнага, і ператворыцца кожны, каго не вазьмі, кволы, заплаканы раб у героя свабоднага. Людзі у народ, а народ застанецца людзьмі. Памяць герояў святлом ахінаюць нябёсы, сонечнай стужкай, гарачаю сцежкай крыві. Скрадзены голас вяртаецца ў хор шматгалосы. Лета на беразе Волі. Бяры і плыві. А зараз тэкст хутчэй зімовы, лягчэй пісаць, прадчуваючы выбух сотні тысяч людзей, якія думаюць тое самае, што і ты. Цяжэй узімку, калі нашы пратэсты прысыпала халодным снегам, рэпрэсіямі, людзі схаваліся ў дамах, схаваліся ў інтэрнэце. А я па месяцах дваровых пратэстаў першы раз на некалькі тыдняў выбраўся ў Польшчу, у памежныя Сейны і Краснагруду і, ходзячы, топчачы сумёты снегу, думаў пра тое, што у нас, як там мае, нашы, родныя, сябры, знаёмыя, калегі. Начная песня вандроўніка. Выйду з гасцей а поўначы ў двор. Цёмна. Толькі ў гары хтосьці ўключыў ліхтарыкі зор, быццам пяюць муры. Дзяцел збег у Літву, як шпех, сочыць сава, як віш. Добрыя ночы, леташні снег. Дзякуй, што так рыпіш. Тут халадэча з вады чужой, снежны пляце вянок, і замярзае па-над мяжой тэлефонны званок. Тут удыхаеш горкі дымок з думкай, а як твае там, дзе людзей забірае цмок і не ўсіх аддае. Там на губах застывае крык з мацернай лічбай пі. Так што давай, шукай сакавік, рыпайся, снегам рыпі. За паваротку і проста ісці праз пагорак і стаў, праз надзею, што ўсё ў жыцці будзе, як ты загадаў. Проста крочыць да сонца, каб святаў сакавіка з песнямі котак і танцамі жаб дачакала дачка. Травеньскі дзьмухаўцова пад спусціцца на зямлю. Ну а пакуль ні кроку назад, рыпаюся, рыплю. І яшчэ адзін тэкст пра тое самае з алюзіяй на муры на прыканцы. Цемра, ветер і снег. Студзень загнаў у кут. Хто захацеў, збег, хто не хацеў, тут. Не выбіралі радзім, проста месца і час, дзе у бяздонне глядзім, а бяздонне. у нас, дзе ў папяровым лісце скрэсленыя тамы, дзе завіруха мяце пад фанаграму зімы, крапае страхам ноч, кратае вокны стынь, кажа смеламу: «Збоч», кажа упартаму: «Кінь», селіць у сны кашмар, топіць святло ўначы, марнасці ўласных мар не разумеючы. Як патлумачыш тым з ядавітым хвастом: той, хто будуе дым, больш не збудуе дом? Як не катуй дзіця у страшнай казцы айчым, наша казка жыцця скончыцца ясна чым. Дыхай на пальцы зімы, покуль сонца ў грудзях над мурамі турмы заўтра вывесіць сцяг. Памяць блытае сцежкі, вабіць на тонкі лёд, лепіць з аблокаў снежкі, цэлячы ў твой самалёт, дражніць, драпае, глючыць, кашляе да відна. Больш не будзе балюча. Будзе, кажа яна, з намі у кожным дакоры, імі паўзверх турмы, дыхаюць на ўсе зоры поўныя грудзі зімы, з намі у бальнічных чэргах, з роднымі лічыць дні, вучыць на саундчэках крыку і цішыні, мае ключы і паролі, смерць абжывае ў сне. Мы не памрэм ніколі, абяцае, што не. Ну і зараз прачытаю тэкст і заспяваю песню на тэму, як хутка і непазбежна будзе, калі мы ўсё вытрымаем. Калі дажывем да адлігі і трапіць шампанскае ў кадр, чытаць будзем лепшыя кнігі, хадзіць у сапраўдны тэатр, загояцца шнары і раны, закончыцца ганьба і трэш, расхлёбвае кашу абраны той, тая, каго абярэш, мільгне навіна бліскавіца, за ўсё атрымаў ліхадзей, і едуць турысты дзівіцца на неверагодных людзей. Выгнанцы адкрыта мяжаем, вяртаюцца валам сюды і самі сябе паважаем, бо выстаялі у халады. Зноў бачыць Феміда сляпая, праслаўлены кожны герой. Ды ўсё-ткі чагось не хапае, па чымсьці сумуем парой. Даўно прышчапілі заразу, не чуем гранатаў і куль, схаваўшы ненавісць, пакуль ля сэрца да іншага разу. А зараз будзе тэкст, які напісаўся як верш, але дзякуючы нашай выбітнай акторцы і спявачцы Ганне Хітрык, якая зараз у Ізраілі, магчыма, нас глядзіць ці слухае, верш ператварыўся ў песню, захаваўшы назву «Навагодняя паштоўка». Хай гэта гучыць для тых, хто піша паштоўкі, мы разумеем, куды, і да іх адрасатаў, якія, я спадзяюся, іх атрымліваюць і пішуць нам у адказ. Будем гатаваць на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будем жыць бесстрашна і бяспечна на сваёй зямлі, гаспадары. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, Як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Нашы зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам. Бо свабода і любоў бясцэнныя, іншае накалядуеш сам. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат, не існуе крат. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў уначы, ва ўсю мощ не гнаць па галалёдзе, а на святы печыва пячы. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат, краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат, не існуе крат. Музыка Ганны Хітрык. Зараз яшчэ адна песня, якая паўстала на замову, паўстала яшчэ перад тым, як усё ў нас закруцілася ў жніўні. На пачатку лета выдатная наша акторка, паэтка, спявачка Светлана Бень, Бенька, для свайго новага праекту «Вуліца мира» захацела заспяваць пра партызанаў і звярнулася з прапановай: «А давай ты перакладзеш тое, што так здорава па-ангельску спяваў Леонард Коэн». А задоўга да яго, калі нацысты акупавалі Францыю, Анна Марлі напісала гэтую песню па-французску. Я перакладала адначасова з французскай і ангельскай. Партызан. Калі вораг сеў у танкі, я не слухаў абяцанкі, я пайшоў у лес. Краіны партызанкі. Я прыходжу незнаёмы, дзе знікаю невядома, хто мяне пазнаў. Не гавары нікому. Я мяняў імя неспынна, я не бачыў жонкі і сына, ты ў мяне сяброў. Уся моя краіна. Нас хавалі на гарышчы, за такое каты нішчуць толькі гаспадар. Глядзеў адважна ў твар ім. Нас учора было трое, і я адзін, сышлі героі. Паўз мяжу кружу. Як і вечны вязень мроі. Над крыжамі зіме вятрыска, да свабоды гэтак блізка, і хутка новы дзень. І ўсе мы выйдзем з ценю. Над крыжамі дзьме вятрыска, да свабоды гэтак блізка, хутка і новы дзень. Нас у святло алене. Патроху пераходжу ад ваеннага часу да мірных вершаў, да вершаў і песень нармальных часоў, з верай, што мы непазбежна вернемся да гэтай нармальнасці, вернемся як пераможцы, безумоўна. Спяю вам песню, я звычайна так іранічна яе прадстаўляю: музыка чужая, тэксты чужыя, песня моя. Чаму так сталася? Я выкарыстаў мелодыю, вы яе пазнаеце, а тэкст як цынтон сабраны з маленькіх кавалачкаў усяго нам вядомага. Так што згадвайце, што чыталі ў школе, што спявалі нам нашыя барды. Упершыню я запісала яе з ліцэістамі, з сваімі навучэнцамі гуманітарнага ліцэю. Яны назвалі яе «Гатэль Беларусь». Дзе мой край, там, дзе песню Белавежа пяе, солнце ў нашым ваконцы распускае косы свае. І ён за пушчай, за лесам, за балотам з дрыгвой, паміж Польшчаю і Расіяй, Украінаю і Летувой. Мой родны кут, і як ты мне мілы, песня салаўя, подых ручая, рэха у гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Кукавала зязюля, пах у лесе чабор. Вышла пінская шляхта на прастор, на шырокі прастор. Хто смяецца апошнім, пансахі і касы. Сабралася бедна басота залатыя ткаць паясы. Ці смачна, дядзечка, прызнайся? Чуць віры свае, чуць віры свае, чуць віры свае. Паскудства, браты, не пытайся, дзе басота п'е, дзе басота п'е, дзе басота п'е. Толькі ў сэрцы пачую за краіну я жах. Успомню острую браму святую і ваякаў на грозных конях. Чорны замак альшанскі сустракае гасцей. Каб любіць Беларусь сваю, трэба дома бываць часцей. Паэт сказаў: п'ем за айчыну, за пахучы бэз, за дрымучы лес, за ўсходні крэс. О, Беларусь моя шипшина, such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Мой родны кут, як ты мне мілы, песня салаўя, подых ручая, рэха у гаях. Забыць цябе не маю сілы. Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Яшчэ пачытаю з выбранага якраз з тэкстаў, якія з сямі папярэдніх кніжак увайшлі ў «Фантомныя радасці». Няхай гэта будзе тэкст вельмі, вельмі стары. У нас фестываль абуджаных. Я як чалавек, які паўтара дзесяткі гадоў таму абудзіўся, прачытаю свой такі адзін з першых абуджаных тэкстаў як водгук на падзеі 2006, таго, што адбывалася ў нас на плошчы Каліноўскага, а мы з калегамі стаялі ў ачапленні, а ў перапынках хадзілі праводзіць заняткі, хадзілі слухаць заняткі, займаліся сваімі справамі. Частку з нас арыштоўвалі па дарозе на плошчу і назад. Тэкст называется «Андэграунд». На станцыі Кастрычніцкая цягнік не спыняецца, паведамляе дынамік у вагоне. Пасажыры ціхенька перагаворваюцца. Што адбываецца? Можа, нейкія непаладкі на станцыі? Ці не здарылася чаго сур'ёзнага? Не, гэта апазіцыя, супакойвае ўсіх п'яны пралетар. Купка моладзі хутка ўстае і выходзіць на станцыі Плошча Перамогі. Званю з метро сябру. «Ты вольны?» — пытаецца ён. «Так, — кажу, — маю 1,5 гадзіны да лекцыі». «Ды не, — кажа, — ты вольны?» І тут да мяне даходзіць. Так, дзякуй, пакуль што вольны. За 4 дні звыклыя словы змянілі свой сэнс. Вяртаюся пасля выкладу на пляц. Я магу проста перайсці праспект. І вось ён, пляц. Але я сядаю ў метро, праязджаю станцыю, выходжу і вяртаюся назад ужо аўтобусам. «Найкарацейшая дарога, — казаў адзін сталкер, — не заўсёды наўпрост». І апошняе. На ўваходзе ў метро дзядуля прадае цёплыя шкарпэткі. Лаўлю яго позірк і як мага прыязней усміхаюся. Ён усміхаецца ў адказ. Спускаюся ў метро, потым спыняюся і паварочваюся. Дзядуля ўсё яшчэ глядзіць мне наўздагон. Зараз будзе зусім, зусім стары тэкст. Тэкст, які называецца «Дэжавю». Калісьці звярнул увагу: усе дзіцячыя постсавецкія анекдоты, жарты і прыколы зрабіліся і неспынна робяцца. І чым далей, тым усё менш смешнага і больш страшнага у гэтым у Беларусі проста ператвараюцца з фальклору у жыццё. Я зараз прачытаю вам некалькі строфаў па-беларуску, а потым, бо кніжка «Фантомныя радасці. Забавы фантомовы» і білінгва, яе можна чытаць як па-беларуску, так і па-польску. А потым пакажу вам, як здорава перакладае мой шаноўны перакладчык Адам Паморскі на польскую. «Дэжавю». Ажываюць персанажы анекдотаў. З падсвядомасці выходзяць на пленэр. Зноў матросаў закрывае дзіркі дотаў. Зноўку бацьку падстаўляе піянер. Лецца песня на далёкім паграніччы. У чальцоў КПСС пайшоў працэс. Мудры чукча, запалярны паляўнічы, стаў на лыжы з групанфюрерам СС, падрывае партызан цягнік варожы, у акупантаў перманентны пераляк. Іх чакаюць ваяры на раздарожжы, тры танкісты, рускі, немец і паляк. Прыхадзіце, сёння ў танку будуць танцы. Баявік ужо ўзышоў на браневік. Пралятае на тачанцы, растаўчанцы кат катоўскі, энергічны сілавік. Камікадзе супраць шашкі скача боса. Куля дура, камандарма не чапай. Ардынарэц Петька тройчы выдаў боса, крыкнуў «Певень» — і на дно пайшоў Чапай, але прывід камунізму тут не вымер. Ён глядзіць з чырвоных зорак, п'яны ў дым. І Ваван, Володя, Вовачка, Уладзімир назаўсёды застанецца маладым. Арляняты, гэй, шыхтуйся ў шчыльны шэраг. Паляцім, куды не ходзіць наш цягнік, як не згубімся. Элементарна, Шэрлак, нас чакае дасканалы праваднік, верным шляхам, запаветамі дэ Сада, верным шлюхам не застацца сёння збоч. Па вальпургіевай ночы Шахрэзада будзе вам варфаламееўская ноч. Хто ідзе? Штандартэнфюрэр са штандарам. Прапар з прапарам выходзіць на прасцяг. Шпаркім крокам, проста ў будучыню шпарым, па кастрышчах, па касцёлах, па касцях. Ананасы і шампанскім будуць нашы. Хто не з намі, пасмяротна стане наш. Ажываюць персанажы, персанажы. Трыумфуе неўміручы персанаж. Дэжаву. Z martwych wstają anegdoty i kawały. Podświadomość reaguje na cytaty. Złota gwiazda świeci znów na polu chwały. Dzielny pioner czci donosem powrót taty. Na dalekim pograniczu grzmi Katiusza. W partii Wicie, rozumicie, trwa kampania. На воєнки знов безногий льотник руша, мądry Czukcza, Gruppenführer i kompania. Partyzanci podejmują walkę z wrogiem. Okupanci w permanentnej drżą histerii. Na rozstajach na nich czają się za rogiem. Wszyscy święci, Sztirlic, Kloss, czterej pancerni. Wódz zaprasza, dzisiaj w tanku będą tańce. Już bojówkarz peroruje na pancercie i marszałek galopuje na taczance, a Dzierżyński serce ma i patrzy w serce. Błędnym kulom się nie kłania nostra kosa. Nie dotykaj komandarma, rykoszecie. Trzykroć już ordynans Петька zdradził bossa i kurwoła, i Czapajew to nie wlecie. Ale widmo komunizmu nie zginęło, z gwiazd czerwonych zerka w dół, urżnięte w trupa. Włodzimierza Włodka włodzie wielkie dzieło, zachowuje wieczną młodość i rżnie głupa. Hej, sokoły, szyk zewrzyjmy na obłoku, nie zna granic, ni kordonów marsz lotnika. A gdzie droga? Droga prosta, mój Sherlocku, mamy przecież najlepszego przewodnika. Droga prosta i tablice prawdy Sada. Z prostej drogi nawet kurwa dziś nie zboczy. Noc Walpurgii, sabat wiedźm, Szeherezada, w noc świętego Bartłomieja przeistocze. A tam kto? Sztandartenführer ze sztandarem. Błysnął nam słoneczny znak na wysokościach. Równy krok. Idziemy w przeszłość, szlakiem starym. Marsz po trupach, po kościołach i po kościach. W grobie leży, ale do nas świat należy. Kto nie nasz, musi po śmierci naszym zostać. Z martwych wstają legendarni bohaterzy. Świeci triumf, nieśmiertelna, pewna postać. Z martwych wstają legendarni bohaterzy. Świeci triumf, nieśmiertelna, pełna postać. Ну і яшчэ адзін тэкст з гэтай кніжкі, тэкст, які, бачыце, лёгка назваць кнігу «Фантомныя радасці», а у падтэксце ўсё адно боль, які нас не адпускае. Пра гэта і тэкст «Плакали, знаем». Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці, а потым як зваліцца, як трахнецца аб асфальт. Каленка разбітая ў кроў, але не плача. Трохгадовыя мужчыны не плачуць. Падымаецца, атрасаецца і незалежным тонам прамаўляе: «Ледзь не ўпаў». Хлопчык 4 гадоў ляжыць на аперацыйным стале і вось-вось заплача, бо які ён мужчына, калі цёця доктар корпаецца чымсьці жалезным яму ў пісе. Дзякуй, хоць бацькоў не пусцілі. Хлопчык 5 гадоў дачакаўся смачнай перадачы ў свой загарадны туберкулёзны санаторый і на радасцях з'еў яе ўсю. Вось толькі памыліўся шафаю. А потым дзяўчынка нешта шукала ў ёй, нічога не знайшла і заплакала. І заплакала. І хлопчык з ёй за кампанію. Бо хрен з імі, з апельсінамі, у санаторыі зноў карантын, і бацьку зноў не пусцілі. Вунь яны там, за вакном, махаюць яму рукамі, покуль ён жарэ чужую перадачу. Бацька трохмесячнай дачкі па дарозе ў лазерную клініку падслухоўвае размову. Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці. «Мама, а ведаеш, ты таксама памрэш». «Ты што такое вярзеш? Ты што, хочаш, каб твоя мама памерла?» «Не, я не хочу. Я просто нагадваю». Господи, хай доктарка з лазернай лінзаю не памыліцца. Беражы ў дарозе усіх тваіх раздзяўбаяў, усіх сляпых і тых, каму сёння закапалі вочы. Пераклад знакамітага чэшскага барда Яраміра Ногавіцы «Ерусалім», хай ён прагучыць на завяршэнне для ўсіх падарожнікаў, ахвочых і мімавольных, для тых, хто хоча і пакуль што не можа вярнуцца. Усе мы вернемся, усе мы будзем разам, усе мы будзем радавацца і цешыцца непазбежнаму, нармальнаму, свабоднаму, годнаму жыццю у Беларусі і ў свеце. Беларусь жа у цэнтры сусвету для кожнага беларуса. А Ярамір Ногавіца спяваў пра Ерусалім. Я купіў стос паперы, напісаў, у што я веру, на карабель сеў, і вось я ў Ерусаліме. Між каменняў у сцяне плачу, гэты ліст паклаў у шчыліну на ўдачу, а раптам ты ўбач той, хто над намі ўсімі. Старой магеркаю, пакрыўшы галаву, я спеў каверкаю краіны, дзе жыву, схаванай між гарамі ды горам не забытай, зверху і знізу бітай, злева і справа бітай. Калі ад полюсу да полюсу вятры, ці хопіць голасу для спеву нам, стары, у тым гармідары на вечным скразняку, як цяжка быць, стары, на правільным баку. Я купіў стос паперы, напісаў, у што я веру, на карабель сеў, і вось я ў Ерусаліме. Рукі ў кішэні, за каўнер валосся, што нам, чужынцам, тут у свеце засталося? Прасіць у Бога пра ўсё ці нічога. Да добрых людзей ціхенька выйдзеш, папросіш хлеба, як раней на мове ідзеш, ты як ім спяеш, што ты любіш, што ненавідзіш. Але у далёкай старане, на тым канцы зямлі, аблокі да мяне мелодыяй плылі, прастору поўнячы надзеі немагчымай, як птушка з поўначы, залётны госць з айчыны, ці штосьці шчыпле вока, ці мне наяве сніцца, так блізка і далёка, што не абараніцца. Адзін прыпеў, што ў школе спявалі вучаніцы: «Русалка чараўніца, не сядай каля крыніцы». Я купіў стос паперы, напісаў, у што я веру, на карабель сеў, і вось я ў Ерусаліме, у Ерусаліме, у Ерусаліме. Я вычэрпваю свой час, але будзе неправільна, калі я не скарыстаю апошнія 2 хвіліны. На карысць песні, якая яднае нас усіх. Ён быў натхнёны і малады, іх незлічона было. І ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў па-над плошчаю дым. І ён спяваў: «Зруйнуем турму», і яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Ведалі словы на памяці спеў, неслі па вуліцах так, што кроў кіпела і гнеў кіпеў, і сэрцы грукалі ў такт. Білі ў 100 000 далоняў, і рытма ворагаў біў напавал. Ішлі на муры па ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук на камяні разбіраць. Кожны адчуў: прыйшоў яго час сілай абдаць у барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас. Спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шчыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. А мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Дзякуй.